Беларусь збіраецца пачаць перамовы з Польшчай. У Менску зафіксавалі моцнае забруджанне паветра, трагічныя разборкі паміж падлеткамі ў Гомлі. Навошта Лукашенко паляцеў у КНДР. Мікола Статкевіч і Алесь Бяляцкі павіншавалі беларусаў з днём волі. Вітаю ў гэты святочны дзень, сябры. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». Сёння ва ўсім свеце беларусаў віншуюць з днём волі. Палітыкі, дыпламаты, прэзідэнты дэмакратычных краінаў, беларускія ваяры ва ўкраіне. Віншуем адно аднога з нацыянальным святам і мы з вамі. Пагадзіцеся, асабліва каштоўна, калі вольна прамаўляюць сакральныя словы тыя, хто прагнуў шчыра павіншаваць, але вельмі доўга не мог гэтага зрабіць публічна, без каментара. В гэты дзень мы все думаем про Беларусь. Віншую вас со святом незалежности, віншую вас с пачатком весны. Я упэўнены, я перакананы, вельмі спадзяюся, што ўрэшце рэшт все мы агульнымі намаганнямі, все беларусы, дзе б мы ни жылі, доб'емся ўрэшце рэшт незалежнасці, дэмакратычнасці, свабоды для беларускага народа і для нашага края. Живи Беларусь! Вітання, сябры. Я з вами. Со святом волю вас. Падраздзяленні МНС змагаліся з агнём на вытворчым аб'екце блізу Дзяржынску. Унутры цэху былі сыравіна для вытворчасці лакафарбавых матэрыялаў, гатовая прадукцыя, таксама тэхналагічнае абсталяванне. Агульная плошча ўзгарання склала каля 600 квадратных метраў. Да тушэння прыцягнулі 8 адзінак тэхнікі. Пажар удалося аператыўна лакалізаваць, а затым цалкам ліквідаваць. Паводле папярэдняй інфармацыі пацярпелых няма. Цяпер ратавальнікі праводзяць разборку і праліўку канструкцыяў, каб выключыць паўторнае ўзгаранне. А напярэдадні ў Жлобіне, недалёка ад цэнтральнага рынку, адкрытым полымем успыхнуў аўтобус МАЗ. Ад'язджаючы ад прыпынку, кіроўца заўважыў задымленне ў раёне маторнага адсека і спыніўся. Ён выпусціў пасажыраў з салона і паспрабаваў самастойна патушыць агонь, пасля пад'ехалі пажарныя. Ніхто не пацярпеў. Сябры, будьце асцярожныя з агнём. Паводле МНС толькі за мінулыя сотні адно ў Гомельскай вобласці на пажарах загінулі 4 чалавекі. Трагедыя ў Маладзечынскім раёне. На аўтадарозе Менск-Маладзечна-Нарач каля вёскі Красная 25гадовая жанчына кіравала аўтамабілем «Фіят» і на закругленні дарогі выехала на сустрэчную паласу, ды сутыкнулася з грузавіком «Мерседес». У выніку лабавога ўдару кіроўца легкавіка і яе 34гадовая пасажырка загінулі на месцы. Кіроўца грузавіка не пацярпеў. На месцы здарэння працавалі следчыя, яны высвятляюць усе абставіны трагедыі, завялі крымінальную справу. У Менску зафіксавалі перавышэнне нормаў дробнага пылу і аксіду азоту. Спецыялісты адзначаюць, што павышэнне канцэнтрацыі шкодных рэчываў назіралася ў ранішнія гадзіны, у перыяд пікавай нагрузкі на дарогах. Перавышэння ўзроўню ў іншых забруджвальных рэчываў не выяўлена. Жыхары розных раёнаў гораду скардзіліся на пах гару. Паводле звестак Белгідрамету, гэта звязана з сезонным ростам утрымання пылу ў паветры і пераносам дыму ад прыродных узгаранняў. Дадаткова паўплывалі сезонныя ўмовы, цёплае і сухое надвор'е з дэфіцытам ападкаў, слабы вецер. Буйным прамысловым і аўтатранспартным прадпрыемствам накіравалі рэкамендацыі знізіць выкіды. Галоўнага ветэрынарнага лекара беларускай птушкафабрыкі затрымалі за хабар. Паводле камітэту дзяржкантролю ён атрымліваў грашовыя ўзнагароды за спрыяльнае развязанне пытання з пастаўкамі на фабрыку ветпрэпаратаў ад пэўных падрадчыкаў. Такім чынам ён нібыта атрымаў $8000 США. Пікантнасці сітуацыі дадае факт, што грошы яму перадаваў намеснік дырэктара дзяржаўнай ветэрынарнай установы, які дзейнічаў у інтарэсах прыватнай фірмы. А кіравала гэтай прыватнай фірмай сужыцелька апошняга. Дзеля канспірацыі сумы ў доларах перадаваліся праз ланцужок пасярэднікаў з бліжэйшага кола асобаў. Затым адзін з пасярэднікаў мяняў іх на расійскія рублі і перадаваў галоўнаму ветэрынарнаму лекару. Цяпер жа грошы канфіскавалі, як і знойдзеныя ў мужчыны залатыя зліткі. Таксама наклалі арышт на маёмасць, распачалі крымінальную справу за хабар, шукаюць усіх удзельнікаў схемы. У сваю чаргу міліцыянты падзяліліся своеасаблівай статыстыкай. Самы буйны хабар у мінулым годзе быў атрыманы ў крыптавалюце у эквіваленце $360 000 США на адным з вялікіх перапрацоўчых прадпрыемстваў краіны. Падрабязнасцяў і фігурантаў не раскрываюць.
У Гомлі падлетак забіў аднагрупніка. Згодна з папярэдняй інфармацыяй, сёння раніцай паміж двума 17гадовымі навучэнцамі гомельскага дарожна-будаўнічага каледжу ўзнікла сварка на навучальным палігоне, што размешчаны на вуліцы Тралейбуснай. Падчас канфлікту адзін з іх ударыў іншага нажом. Пацярпелага даставілі ў лякарню, аднак выратаваць яго не ўдалося. Следчыя канфіскавалі меркаваную прыладу забойства і дапытваюць затрыманага падлетка, сведак і прадстаўнікоў адміністрацыі каледжаў. Распачалі крымінальную справу за забойства. Візіт Лукашэнкі ў Паўночную Карэю ёсць сігналам лаяльнасці Расіі і Кітаю на фоне кантактаў афіцыйнага Менску з Злучанымі Штатамі. Так лічыць палітычны аглядальнік Віталь Цыганку. На ягоную думку, Лукашэнка імкнецца паказаць, што дыялог з Вашынгтонам не змяняе яго замежнапалітычнага курсу. Паводле ж палітычнага аналітыка Андрэя Ягорава, у сітуацыі, калі ў афіцыйнага Менску небагата сяброў у свеце, Лукашэнка чапляецца нават за КНДР. Пры гэтым эканамічныя сувязі паміж краінамі не вельмі істотныя. Можна, аднак, дапусціць, што ёсць пэўная супраца ў ваенным сектары, напрыклад, пастаўкі для ракетнага ўзбраення з Паўночнай Карэі ці кааперацыі ў сферы падтрымання расійскай агрэсіі ва ўкраіне. У Беларусі, паводле звестак Белстату, кураць крыху больш за 20% грамадзянаў, старэйшых за 16 гадоў. Гэта крыху менш, чымся год раней. Стабільна захоўваецца разрыў паміж горадам і вёскай. Летась у гарадской мясцовасці курылі 20,5% насельніцтва, у той час як у сельскай 23,5%. У вёсках узровень курэння застаецца стабільна вышэйшы на працягу ўсяго перыяду назіранняў. Сярод рэгіёнаў самы высокі ўзровень курэння за летась зафіксавалі ў Магілёўскай вобласці больш за 24%. Самыя нізкія значэнні ў Гарадзенскай і Берасцейскай вобласцях. Нягледзячы на агульнае зніжэнне колькасці курцоў за апошнія гады, заганная звычка распаўсюджваецца прыкладна на кожнага 5-га жыхара краіны. Рэжым Лукашэнкі разглядае магчымасць вызвалення журналіста Анджэя Пачобута асобна ад іншых спісаў палітвязняў і звязвае гэтае пытанне з перамовамі з Польшчай. Пра гэта паведамляе польскае выданне «Жэчпосполіта» са спасылкай на свае крыніцы. Пачобута неаднаразова ўключалі ў спісы на вызваленне, аднак беларускі бок шторазу прыбіраў ягонае імя, называючы тое асобнай справай. У Менску чакаюць візіту польскага прадстаўніка не ніжэй за намесніка міністра і разлічваюць на аднаўленне палітычнага дыялогу паміж краінамі. Але нават такі візіт не гарантаваў бы поспеху. Сітуацыя вельмі цяжкая, бо працягваецца вайна ва ўкраіне і Беларусь бярэ ў ёй удзел на баку Расіі, піша «Жэчпосполіта». Разам з тым крыніцы выдання адзначаюць, што ў пытанні вызвалення Анджэя Пачобута ўжо з'явілася святло ў канцы тунэлю. Падрабязнасці на belsat.eu. Сябры, напрыканцы выпуску вернемся да святочнай тэмы. 25 сакавіка беларусы ва ўсім свеце адзначаюць Дзень волі. Сімвал імкнення да сапраўднай незалежнасці і дзяржаўнасці. 108 гадоў таму ў Менску абвясцілі Беларускую народную рэспубліку. Трэцяя устаўная грамата замацавала права беларускага народу на ўласную дзяржаву і заклікала да падтрымкі з боку іншых народаў. БНР стала першай спробай адраджэння беларускай дзяржаўнасці ў 20 стагоддзі. Яе сімвалы герб, пагоня і бел-чырвона-белы сцяг. У яе фундаменце ідэі свабоды, дэмакратыі і нацыянальнага самавызначэння. Нягледзячы на гістарычныя выпрабаванні, спадчына БНР працягвае жыць. Гісторыкі адзначаюць, што без Беларускай народнай рэспублікі не было б ніякай Рэспублікі Беларусь. Менавіта з'яўленне БНР стала штуршком да таго, што ў якасці альтэрнатывы нацыянальнаму праекту бальшавікі дазволілі стварыць БССР. Сёння Дзень волі аб'ядноўвае беларусаў па ўсім свеце і нагадвае пра Беларусь, якой яна можа і павінна быць вольнай, незалежнай і еўрапейскай дзяржавай. Падрабязней з гісторыяй свята знаёмцеся на сайце Белсату. Сцяг палка Каліноўскага ў Вярхоўнай Радзе Ўкраіны, віншаванне ад дэпутатаў Еўрапарламенту і структураў Еўразвязу, Канады, уладаў асобных штатаў ЗША, прэзідэнта Літвы, прадстаўнікоў мноства дэмакратычных краінаў і людзей добрай волі з усяго свету, Варшаўскі палац культуры і навукі
у бел-чырвона-белым падсвятленні. Сябры, спадзяюся, вашыя сэрцы кранае гэтая хваля салідарнасці. Віншую вас з днём волі і жадаю як мага хутчэй дачакацца шчырага святкавання нацыянальнага свята ў вольнай Беларусі, сапраўднага святкавання сапраўднага свята, дзеля якога не трэба будзе задзейнічаць ніякі адміністрацыйны рэсурс. Дачакаемся. Жыве Беларусь!